Радыётэатр. Лепшая. Шчырае прывітанне ўсім слухачам канала «Культура» дасылаюць гукарэжысёр Ксенія Ремезонова, вядучы Владимир Трапянок. Сябры, запрашаем слухаць выбраныя радыётворы, запісаныя дзякуючы плённаму супрацоўніцтву з Нацыянальным акадэмічным тэатрам імя Янкі Купалы. Нагадаю, з кастрычніка мы складаем анталогію спектакляў, пастаўленых на галоўнай драматычнай сцэне краіны і перанесеных у аўдыяльную прастору. Прысвячаем наш эфір стагоддзю купалаўскага тэатра і 95годдзю беларускага радыё. Сёння мы, так бы мовіць, пераходзім ужо ў 1990-е гады. У нашых фондах захоўваецца радыёверсія спектакля «Жыццё Карыцына» па аднайменнай п'есе Алены Паповай. Рэжысёр-пастаноўшчык Мікалай Пенігін, рэжысёр радыёверсіі Валерый Анісенка, гукарэжысёр Людміла Латушкіна, гукааператары Соф'я Бязлюдова і Тацяна Сідарава, рэдактар Уладзімир Дзюба. Дзеючыя асобы і выканаўцы. Вядучы, заслужаны дзеяч мастацтваў Рэспублікі Беларусь Валерый Анісенка. Карыцын, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Сяргей Краўчанка. Алена Казіміраўна, маці Карыцына, заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Тацяна Аляксеева. Першая жонка Карыцына, артыстка Алена Іваннікава. Хірамантка, народная артыстка СССР Стэфанія Станюта. Раіса, народная артыстка Беларусі Зоя Белахвосцік. У іншых ролях акцёры тэатра імя Янкі Купалы. Суботняя раніца. Пакой Алены Казіміраўны Карыцынай у камунальнай кватэры. Старамодная яшчэ даваеннага часу мэбля, пацёртыя лічыстыя фіранкі, старая скураная канапа, на падаконніках герані. Алена Казіміраўна шые на дапатопнай швейнай машынцы. Уваходзіць Карыцын. На дыбачках падкрадваецца да маці і нейкі час стаіць у яе за спіной. Кто там? Это я, мама. Петя? Тихо, тихо, тихо. Все цудоўна, все цудоўна. Моя канапа, моя канапа. Ж я нібыта ў раю. Што здарылася, Петя? Непрыемнасці ў інстытуце? Не-не, у институте все нормально. Тады ў чым справа? Ой, ды ты зусім мокры. Нічога дзіўнага. Ноччу ішоў дождж. А што ты рабіў ноччу? Гуляў. Петя, Ведаеш, ціха, цёмна. Толькі мокры асфальт блішчыць пад ліхтарамі. ты пасварыўся з Рытай? Яна вярнулася да бацькоў. Як гэта разумець? Літаральна. Ведаеш, яна мяне кінула, як жонкі кідаюць сваіх мужоў. Нічога жудаснага ў гэтым няма. Усе мае знаёмыя альбо развяліся, альбо разводзяцца. Я вып'ю. А дзе мой карвалол? Мама, мама, послухай, тут не трэба ніякай жалобы. Ты ведаеш, я лічу, што ўсё гэта да лепшага. Што ты такое гаворыш да лепшага? А дзіцянятка? Ёй жа ўсяго 3 месяцы. Дзе мой карвалол? Я ніколі не думаў, што маленькія дзеці могуць быць такімі агіднымі. Яны нават плакаць не умеюць, толькі пішчаць. Ну, няўжо і я быў такім? Ты? Не, ты быў выключным. Усе казалі, якое ў цябе, Аленачка, дзіця. Гаварыць ты пачаў. У год і 2 месяцы, гэта вельмі рана для хлопчыка. У 3 гады ты ўжо чытаў. А зубкі ў цябе пайшлі як рана, ніхто не верыў. Слухай, мамка, дай мне что-нибудь поесть, я страшенно голодный. Ой, Петечка, як же гэта я забылася? Ну, вядома, ты голодны. Я зараз, ты перапраніся. Возьми з шафы что-нибудь. Бацькоўскі пінжак. Бацькоўскі пінжак. Ведаеш, мне здаецца, гэты піджак быў стары яшчэ тады, калі бацька быў маладым. А ў плечах самы раз. У вас же один памер. Як ты на яго падобны. Это я? Глупства, мам, мы з ім зусім розныя людзі. А вось душ я прыняў бы. А душ зноў не працуе. У хаце няма мужчынскіх рук. Бедные вы мои, бедные. Ну ничего, ничего. Зараз у меня вызваліўся час. Я погляжу. А як там наша Раиса пажывае? Добра пажывае. Яна замуж не збіраецца? Ну, нібыта не збіраецца. Колькі ж гэта ўжо ёй? 25, здаецца. 25? Хлусіць 26. Ходзіць на курсы французскай мовы пры доме афіцэраў. Ну! Яна што, думае, што з французскай мовай лягчэй замуж выйсці, ці афіцэры цікавяць? Вот дзіўная рэч. Як толькі дзяўчыне стукне 25, нармальнаму чалавеку з ёй проста немагчыма мець справы. Нават калі ён рос з ёй на адной кухні. Вочы нейкія сабачыя, манеры ідыёцкія. Не трэба насміхацца. Рая добрая дзяўчына, гатуе, пячэ, вяжа. З яе будзе ідэальная жонка. Ну. Віця, ты ж мне нічога не расказаў? Ну як жа так? Ведаеш, Рыта мяне не разумее. А памятаеш, калі ты ўпершыню прывёў яе да нас, я табе адразу сказала: «Петя, яна цябе не зразумее». Ну, яна хоча, каб я, як усе іншыя, цягнуў у хату барахло, паліто ёй у тэатры падаваў. Ёй патрэбна не асоба, ёй патрэбен муж. Званне такое, разумееш? Ну, наменклатурная адзінка. Нашай Раіцы таксама патрэбен муж. Раб і нявольнік, весляр на галерах. Так, Петя, так. Гэта нейкія путы, верыгі. Перашкаджае жыць, імкнуцца да нейкай мэты. Не ўздыхнуць, не паварухнуцца. Адразу стой, ты куды? Смачна? Можна есці, можна. Жыццё пражыла, а гатаваць так і не навучылася. А Рыта добра гатуе? Рыта? Значна горш. Ну, дзякую. Усё. Ты ведаеш, мама, і ўвогуле, я з маленства прывык, каб у нашай хаце ўсё было перасолена альбо недасолена, перасмажана альбо недасмажана, так што ўсе крайнасці майго характару ад цябе, мама. Каву паставіць? Каву паставі. Ты гавары, я цябе слухаю, я дзверы не зачыню. Ну? Мама, я ж адчуваю. Я нарадзіўся для многага. А ў мяне столькі сіл, я бываю проста як рэактыўны, ты ж ведаеш. Госпадзі, я горы магу звярнуць. Оп. Я яшчэ не ведаю, як сябе выкажу, да чаго прыкладу свае сілы, але я гэта зараблю абавязкова, што-небудзь значнае, магчыма, вялікае. Рыта гаворыць, я эгоіст. Да я не эгоіст. Мяне проста аж разрывае. Я не ведаю, што ва мне галоўнае, але. Вось такім жа быў твой бацька. Толькі ў яго не было тваіх здольнасцяў. Не гавары мне пра бацьку. Я яго ненавіджу. Ну ты несправядлівы. Ён нас кінуў такі цяжкі год пасля вайны. Ну, так склаліся абставіны. Я ведаю. Ведаю, ён яшчэ вернецца. Мужчына заўсёды вяртаецца да жанчыны, якая ўмее чакаць. Ой, дурнічка ты мая, дурнічка, ідэалістка нейкая. Ну, Петя, яму прапанавалі работу ў Томску. У той час гэта здавалася так далёка, на краі свету. Мы з табой павінны былі чакаць тут, пакуль у яго там усё наладзіцца. Потым ён пераехаў у Краснаярск. Потым ва Улан-Удэ. Яму не шанцавала. Пісьмы сталі прыходзіць рэдка, а потым зусім перасталі прыходзіць. Ну так склаліся абставіны, Ну, Петя. пры чым тут абставіны? Ён табе здрадзіў, вось і ўсё. Табе трэба было пакахаць каго-небудзь іншага. Ты ж была чароўная жанчына. Я не магла пакахаць іншага. Ну, не было такога асаблівага. Усё. Усё ў ім было асаблівае. З ім было добра, нават тады, калі было дрэнна. З ім жыццё ператваралася ў казку, і ты на яго вельмі падобны. Глупства, глупства. Ну, хто ён такі? Ён правінцыяльны акцёр, няўдачнік, і калі пакласці руку на сэрца, ён падлюга, Петя. мама. Я прашу цябе, давай больш не будзем пра яго гаварыць, а? Алена Казимировна! Алена Казимировна! Алена Казимировна! Вы не пазычыце нам з мамай цукру? Ой, я не гляжу, ой, я адвярнуўся, Рая, Рая. Многа! Да чаю некалькі лыжак! Ой, ну. Французская мова. Проста падабаецца, Пецька. Раечка, ну скажи что-нибудь по-французску. а? Ой, Пецька, ты смеяться будешь. Я клянусь, я не... Я отвернулся. Рай, ну скажи что-нибудь по-французску. Ну скажи, як будзе по-французску свобода? La liberté. Vive la liberté! Я без стуку. Ну, дзякуй Богу. Ты тут. Дзе ж я яшчэ магу быць? Я всю ночь не спала. Я таксама не спаў. Даруй мне, Петя. Я пагарачылася. Нічога, я таксама пагарачыўся і... Ну, пойдем дадому. Рыта, ведаеш, усё не так проста. Гэта пытанне прынцыпу. Господи. Ну, я думала, што ты хоць што-небудзь зразумеў. А ты зноў нічога не зразумеў. Петя мне все рассказал. Я не сторонний Алена человек. Казимировна, не ўмешвайцеся. Вы не бачыце нічога, вы нічога не разумееце. Вы любіце яго слепа, слепа. Вы загубіце яго. Ён кінуў інстытут. Вы ведаеце пра гэта. Да дыплому засталося 2 гады. Ён гатовы кінуць мяне і дзіця, таму што ў яго чарговая ідэя. Ідэя? Якая ідэя? Дысертацыя па гісторыі. Па гісторыі? А чаму менавіта па гісторыі? Именно па гісторыі, па гісторыі. Пачнем з таго, што мне заўсёды падабалася гісторыя. Ты гэта павінна ведаць. Тэхналагічны інстытут — гэта памылка. Я вырашыў паступаць ва універсітэт на гістарычны факультэт. У мяне ёсць нейкія думкі, ідэі. І ўвогуле я лічу, што ў большасці нашых вучоных памылковы падыход да гісторыі. У вучоных памылковы. У вучоных памылковы. А ў яго правільны. Ён ідыёт нейкі. Алена Казіміровна, да ён жа здольны. Ён таленавіты. Ён адзін. Усяму нашаму курсу. Усім рабятам чарцяжы чэрціць. Правільна! Калі мы толькі пачалі з табой сустракацца, я браў за гэтыя чарцяжы грошы, каб купляць табе кветкі. А зараз табе гэтыя грошы проста неабходны! Петя! Я гатовы на ўсё. На голад, на галечу, на нягоды. Але такая сям'я, як у нас. Такое неразуменне. Для мяне гэта проста цяжар. Алена Казіміровна. Ён выпадкова прачытаў артыкул у часопісе «Навука і тэхніка». Вось і ўсё. Выпадкова. Выпадкова. У жыцці няма нічога выпадковага. Не. Гэта выпадкова. Вы загубіце яго. Алена Казіміровна, вы загубіце яго. Вы... Мама, калі табе гэта ўсё не падабаецца, я магу пайсці адсюль. Что ты, Петя? Я ж молчу. Я молчу. Вось і цудоўна. Я сёння гуляў ноччу. 100 гадоў не гуляў ноччу. Лишь пасля дажджу неба ачысцілася, пасвятлела. Проста дыхнула нечым іншапланетным. А мы цялёпкаемся сабе ў сваіх дробязях, глупствах. Дыплом, кніжачка. Быццам бы у чалавека няма нічога больш значнага, як толькі аддаць сябе ва ўладу умоўнасці. Да д'ябла, 3 гады! Коту под хвост! 3 гады! Ты ведаеш, калі мы толькі пачалі сустракацца з Рытай, яна мне здавалася такой узнёслай. Ну, правильно, правильно. Зараз гэтую справу можна запіць. Мама, мама. Все будет добра. Я лічу, што ўсё гэта да лепш. Я не надта разбіраюся ў жыцці. Гэта я ўжо даўно зразумела. Я наогул не разбіраюся ў жыцці. Калі б з намі быў бацька, усё склалася б іначай, я ўпэўнена. І перш за ўсё, мы б не прадалі піяніна. Ну, сапраўды, сапраўды, мамка. Ну, я мог бы вывучыцца играть на пианино. У цябе выдатны слых. Магчыма, у гэтым і было тваё прызначэнне, хто ведае. Ты заўсёды раскідваўся. Займаўся ў трох кружках адразу. А потым да ўсяго рабіўся абыякавым. А вось да піяніна ты ставіўся зусім іначай. Маленькі, ты мог гадзінамі націскаць на одну і тую ж клавішу. Гадзінамі. Націскаць і слухаць. Нельга было прадаваць піяніна. Гэта моя вина. Гэта проста злачынства. Але нам так цяжка жылося. Ты хварэў. Я прадала піяніна, калі нас пакінуў бацька. Я вінавата ў тым, што нас пакінуў бацька. Я павінна была зрабіць усё. Усё. Няхай бы ён піў, гуляў, нават біў мяне. Толькі не пакідаў. Ну, что ты говоришь, мама? Ты же у меня разумная женщина. У мяне заўсёды былі свае справы. Я амаль не займалася хатняй гаспадаркай, хацела перарабіць яго характар. И он тебе кинул. Вось табе я з маленства давала поўную волю ва ўсім. И я тебе ніколи не кину. Мама. Сапраўды, я была дрэннай жонкай і дрэннай маці. Я сама ва ўсім вінавата. Гэта мой крыж. Ой, Петя, я ж. Спазняюся на работу. У суботу? Абяцала начальніку архіва то і сёе пераглядзець. Ой, Цябе зноў нехта эксплуатуе. што ты, гэта зусім нядоўга. Вось пабачыш. Так, зараз. Я зусім нядоўга, Пеценька. Так. Вось. Ну, У цябе ўсё тое ж паліто. А ты што? Ты пазнаў яго? А мне гаварылі, што яно як новае. Я яго пераліцавала. Ведаеш, гэта выйсце пераліцоўваць старыя рэчы. Нічога, нічога, я пайду на вячэрняе аддзяленне, буду працаваць. Не. І... Калі ты ўжо вырашыў вучыцца, дык трэба вучыцца як след. А грошы гэта яшчэ не самае галоўнае. Урэшце, я магу ўзяць работу дамоў. Ну. Мне ўжо даўно прапанавалі, гэта не цяжка. Петя, ты паспі трошкі, ты ж зусім не спаў. А, за акном у сетцы дзве сасіскі і сыр. З'еш абедзве, мне не пакідай. Ты што? Зноў з-за гэтага піяніна. Не, Петя, не такая шчаслівая. На сцэне з'яўляецца хірамантка, персанаж ад тэатра. Ці буду багатым, славутым, ці дасягну поспеху, ці буду шчаслівым у каханні, колькі год пражыву, хірамантыя. Чытанне лёсу па лініях далоні. Левая рука паказвае на лёс, з якім мы нарадзіліся. Правая рука раскажа нам, як мы распарадзіліся ім. Галоўных ліній на далоні 4. Лінія лёсу, лінія сэрца, лінія розуму, лінія жыцця. Лінія лёсу знаходзіцца пасярэдзіне далоні, каля кісці. Яна падымаецца да сярэдняга пальца, перасякаючы лінію розуму і лінію сэрца. Чым больш глыбокая і моцная лінія, тым больш кантралюе ваше жыццё лёс. Калі лінія лёсу накіравана больш да безыменнага пальца, чым да сярэдняга, гэта азначае, што вас чакае ў жыцці поспех у галіне мастацтва. Зорка у канцы лініі лёсу паказвае, што вас не падвядзе поспех. Астравы і разрывы на лініі лёсу паказваюць на моманты неўдач, калі вас пакідае шанс. Прайшло 12 гадоў. На канапе, накрыты старым паліто, спіць Карыцын. Працуе тэлевізор. Мы горячо приветствуем находящихся в этом зале делегации братских социалистических стран Народной Республики Болгарии, Венгерской Народной Республики. Уваходзіць Нэла. Петя, Кто там? гэта я, Петя. Нэла. Нэла! А як ты сюды трапіла? Зашла, Петя, паглядзець, як ты жывеш. А Ой, Госпадзі. Ну, вось так вось і жыву. Табе што, не падабаецца? Не, чаму падабаецца. А дзе твая мама? Мама. Мама тут недзе побач. Грамадская нагрузка, так сказать, жыццё, аддадзенае роднаму народу. Ты мне не рады. Не, я рад. Магчыма, ты не хочаш, каб я знаёмілася з тваёй маці? Знаёмся. Не, Петя, а ты мне не рады. Кто там? Заходзьце! Заходзьце, не зачынена! Добрый день! Добры дзень. Тут жыве Алена Казіміраўна Карыцына. Так, яна тут жыве. А яна дома? Не, яе зараз няма, у чым справа? Наша піянерская дружына рыхтуе вечар пад дэвізам «Камсамольцы 30-х гадоў», так? Гэта наш падарунак з'езду камсамола, так? Вось, калі ласка, перадайце Алене Казіміраўне запрашальны білет. Магчыма, яна ў нас і выступіць. Ведаеце, я не ўпэўнены. Алена Казіміраўна вельмі сарамлівы чалавек, яна ніколі не выступала. Ну тады, можа, у вас які фотаздымак стары знойдзецца. Нам для стэнду, мы потым вернем. Фотаздымкі? А, ну фотаздымкі, гэта іншая справа, фотаздымкі, канечне, зараз паглядзім. Вы праходзьце, калі ласка, праходзьце. Зараз мы фотаздымкі. Ёсць. Кайф, да? А? Ну? Так, госпадзі, госпадзі, тут радня я ніколі ў вочы не бачыў. Так, вось. Толькі тут яна не адна, а, так сказать, са сваім мужам, з маім бацькам. Ваш бацька таксама быў камсамольцам? Я гэтага дакладна не скажу, мне здаецца, ён быў пудзілам гарохавым. Так. А вось гэты, мабыць, не падыдзе. Бачыце, які на Алене Казіміраўны дробнабуржуазны капелюш. Не. Не, гэта не падыдзе. А гэты, Петя? О, а вось гэты, вот. А гэты залішне маленькі. А гэты маленькі, гэта дробнабуржуазны, гэта. О! Во! О! А гэта, якое даже бурнае жыццё камсамольцаў 30-х гадоў. Так, Алена Казіміраўна ўвогуле не бачна. О! Ой, краёк хусцінкі. І плячо, гэта яе плячо. А вы, дзядзенька, не волнуйтесь. У нас яшчэ пяць адрасоў ёсць. Яшчэ пяць? А, тады іншая справа тады. Ну што ж, тады сапраўды чаго хвалявацца, што-небудзь знойдзецца. Абавязкова якога-небудзь камсамольца. Вось, з фотаздымкамі, з выразкамі з газет, вялікага аматара гаварыць прамовы. Я вам такую прамову скажу, што трымайся. А можа, да таго стаў наглы, што самога Леніна бачыў. Да пабачэння. Да пабачэння. Пачакайце. А запрашальны білет, хоць гэта яна заслужыла? Вось, перадайце, калі ласка. Ну і што далей? І наогул? Жартаваў ці сур'ёзна? Наконт чаго? Наконт дробна-буржуазнага капялюшка. Ой, ты ведаеш, калі сказаць па праўдзе, моя маці была вялікай актывісткай. Нават некалі камсоргам была. ГТО, БГТО, суботнікі. А як яна страляла, неяк я яшчэ быў маленькім, зайшлі з ёю ў цір, так яна з 10 стрэлаў трапіла ў 10, все в яблочко. Любимая песня её тады была «Я на подвиг тебе отправляла». Чаму ты ім пра гэта не расказаў? Ім? Ну, навошта, навошта? Ты ведаеш, магчыма, і з бацькаві нічога з-за гэтага не атрымалася. Ну, мужчыны не любяць вельмі актыўных. Як гэта жыць з жанчынай, якая кожны дзень адпраўляе цябе на подвиг? Мужчыны любяць, калі іх раз назаўсёды пакінулі ў спакоі. Якім жа быў твой бацька, ты мне ніколі не расказваў. Але гэта зусім не цікава. Я дарэмна прыйшла. Ты чужы. Ну пачакай! Ну што ты, дзяўчынка, ты ж бачыла, як разбіты, разарваны на часткі, можна сказаць, забыўся, як яго імя. Знаю! Знаю, Петя. Знаю, можа, таму і прыйшла да цябе, што знаю. Толькі не рабіся сястрой міласэрнай. Ну, не будзь сцервай, тады я, можа, звярэю, змагу здзейсніць дзеля цябе ўсе 12 подвігаў. Карыцын, якія подзвігі? Ты не здолеў на самы просты подзвіг. Жаніцца на мне. Я быў жанаты. Я нічога добрага сваёй жонцы не прынёс, навошта паўтараць адны і тыя ж памылкі. Добра. На што ты кінуў работу? Ну, на гэты конт існуе некалькі версій, кожная мяне ў некай ступені задавальняе. Но мяне цікавіць твая, вось менавіта твая версія. Мая. Так. Аднойчы, цёплым сонечным днём ранняга лета я прыйшоў у наш інстытут удасканальвання і падняўся ў кабінет да Маркаўца. «Вы падонак, — сказаў я яму, — падлюга і негоднік. Это ж вашими молитвами наши дети, светлая будучыня пачынае гаварыць на вашай тупой і казённай мове і атручваецца гэтай мертвячыны ўжо на ўсё жыццё». Я шпурнуў яму ў твар карэктуру нашай з ім кніжкі і заяву аб звальненні. А калі сур'ёзна? Не, всё было менавіта так. Нармальная кніжка. Нармальная, Петя, прачытала я яе. Глупства нейкае. Госпадзі, ну як быццам у мяне ўсё ідэальна на рабоце. Ну, як быццам у іншых. Але ўсе ладзяць. Усе чамусьці ладзяць з тымі, з кім ім трэба ладзіць. Вось дома з хатнімі, з прыяцелямі. На кухні адвядуць душу, а потым ідуць на работу і ладзяць, ладзяць. Ну давайце, давайце, я вам не перашкаджаю. Да Маркавец добра да цябе ставіўся. Сапраўды, ён выкарыстоўваў цябе. Ну і што? Петь, што? А рабіў для цябе колькі? Дактароў, лякарства для маці. Ты ў Белградзе быў? Быў. У Празе быў. Штанішкі вось гэтыя фірмовыя, між іншым, таксама ад яго, ад Маркаўца, так? Брыдкія штаны, слухай, я іх ненавіджу. Шкада, што няма іншых, а так я іх парваў, спаліў бы. Ну што за жанчыны такія? Яны гатовы прадаць свайго любага мужчыну ў рабства нейкаму падонку. Карыцын! Карыцын, ну што і каму ты даказаў? Ты зараз ніхто. А Маркавец як быў, так і ёсць, і ўсё. Так, ён да скону дзён сваіх будзе ўсё. Я ніхто, я нічога, такое нешта. Но зато я вольны. Вольны. А твая дысертацыя, Петя? Ну ты ж хацеў абараняцца. Ну якая там? Дысертацыя мела. Вядома, да таго, як я прадаў душу гэтаму падонку, у мяне было ўсё. Ідэя, мэта, уласная асоба, я прадаў яму душу. За лёгкае жыццё, за гэтыя штаны. Я чытаў карэктуру нашай з ім кніжкі, я вачам сваім не верыў. Няўжо гэта я, няўжо з маім удзелам? Адна справа рукапіс, а зусім другая карэктура. Карэктура гэта амаль кніжка, а кніжка гэта я сам. Гэта не твая кніжка, гэта кніжка Маркаўца. Добра ведаеш, што я зрабіў там больш паловы, але справа не ў гэтым. Я дапамагаў, я садзейнічаў, я судзейнічаў, я не спыніў нарэшце паток гэтай хлусні. Пройдуць гады, гэтай хлусня улеціць вушы мільёнаў старанных педагогаў, пасля ў вушы мільёнаў дзяцей. Пройдзе 100 гадоў, і гэтая хлусня павялічыцца, стане ў 100 раз большай, калі гэта дзеці подлыя і хітрыя, альбо стане апатыяй, дэпрэсіяй, адчаем, калі гэта дзеці шчырыя і чыстыя. Да? Грош мне цана і лжывому продажному падонку. Але ўсё, хопіць, я свабодны, вив ла либерте! Чистеньким. Чистеньким хочешь стать. Да кому патрэбна твая свабода? Я чамусьці думаю, што менш за ўсё табе самому. І потым, Петя, потым, калі ты такі прынцыповы, Дзе ты быў раней? М? Ты ведаеш, калі б я яму не прыслугоўваў, ён бы мяне сцёр у парашок яшчэ ў самым пачатку. Я добра памятаю, як гэта было. Я прыйшоў дадому, стаў пад душ, адчыніў ледзяную ваду і стаяў так хвілін 15. Я думаў, што здохну. І не здох. І не здох. Не здох, Петенька. Не здох. Добрый день, Алена Казимировна. Добрый день. Мяне зовут Нелла. Нела? Ой, вельмі прыемна. Мне таксама вельмі, вельмі прыемна. Вельмі прыемна. Можа, чаёчку паставіць? Абавязкова. Петя, ідзі, аддай Раечцы доўг. Мы ў яе пазычалі чай. Ты зрабі гэта сама, я яе нешта баюсь. Вось, наша суседка 3 года назад выйшла замуж. Ён яе забраў у Мурманск, на край свету. Тут казаў, што працуе там журналістам, добра забяспечаны, мае кватэру, а там аказалася, што ніякі ён не журналіст, хто? Нейкі такелажнік. Жыве ў бараку, зарабляе капейкі, п'е, а потым ён нават біць яе пачаў. Біць, які жах. Жахліва. Вярнулася дадому, твару няма, з дому не выходзіць. Маці пахавала 3 гады назад, бацька ўжо даўно памёр. Ну, так склаліся абставіны. Я зараз, зараз. Я баюсь няшчасных жанчын. І мяне баішся. Ух, ну якая ж ты несчастная. Ты зарабляеш удвая больш за любого мужика. Мне спадабалася твоя маць. О, ты таксама спадабалася. Лишь яна не кожнаму будзе расказваць душшчыпальную гісторыю Раісінага замужжа. Вы спадабаліся адна адной, я вас віншую. Гэта добра, што вы да нас прыйшлі. Зараз я пастаўлю чайнік. Алена Казимировна, вы не турбуйцеся. Пастаўлю, пастаўлю. Галоўнае, чтоб паміж вамі ўсё было добра. Гэта галоўнае. Ты думаешь? Ну, вядома, гэта галоўнае. Так, Елена Казимировна хоча пазбавіцца свайго дарослага сына. Якое глупства ты гаворыш. Проста мужчына павінен мець дом, дзяцей, сям'ю, абавязкі. Ну, подумай сама, мам, ну, навошта дзецям, жонцы і сям'і такія дурныя мужыкі, як я? Петя. Ну, навошта Нелі такі дурны муж, як я? Ты мяне любіш, як казала некалі моя жонка, з любой матчынай любоўю, а Нела. Яна сучасная, незалежная, прыгожая жанчына. А ці зможа яна мяне полюбіць сляпой матчынай любоўю? Браць, я вельмі сумневаюсь, слышно? Хто я такі? Ну, чаго я дасягнуў у жыцці? Я напісаў дысертацыю па тэме, якая мяне ніколі не цікавіла. 5 гадоў хадзіў у халуях у самазадаволенага дэбіла. А зараз абвінавачваю ў гэтым весь свет. Лежу дзень і ноч на канапе, можно сказать, круглосуточно, як Раіса. Яна аплаквае сваё неўдалае жыццё, а я сваё. Пры гэтым мы з ёй вельмі падобны. Мы абодва хацелі як мага лепей уладкавацца ў жыцці. Вось, між іншым, яна ляжыць вось за гэтай сцяной. Мы з ёй ляжым нос да носу. Да. Ку-ку, Раіса! А ў той час моя маці Елена Казимировна Карыцына ходзіць у дзіцячы садик мыць падлогу. Петя, Так, мые падлогу на двух паверхах, потому что яе пенсии нас двоих не хапае, я пакуль што не дажыў до пенсии. Вот, да. Петя, Ты начистила бульбу? я начистила. Яна яшчэ бульбу чысціць. По два ведры ў дзень, мам. Мам, ну покажи Нелли свои руки, ну. Петя. Ну покажи Нелли руки! Ты бачыш? Я пальцем о палец не хочу ударить, как дапамагчы ёй, потому что я эгоист. Я люблю только семью, больше никого. Мама, скажи, про гэта, ты ж лепш за ўсіх мяне ведаеш, ну? Петя, ну навошта ты так? Навошта? Потому что не трэба добрым людям рабіць такія дрэнныя падарункі. Я тебя таким ніколі не бачу. Я пойду, Петя. Я пойду. А ты не повинен так лежать. Ты не маешь права. Вось так. Давай это. Чаечку выпьем, а? Ой, господи, колькі у нас тут всего. Может, сапраўдны баль устроить. Давай паклічам Раису. Ну что она зашилась там, як крот, а? Раиса! Раиса! За столом Карыцын, Алена Казіміровна і пастарэлая на 20 гадоў Раіса. П'юць чай. Ешь, Раечка, бутерброд. Я его сам рабіў. Я сам маслом намазываў. Падабаецца, не? А. Так падабаецца, не? А. А між іншым, гэта крэветачнае масла. Як по-твоему, яно подобное на черную икру? Трошкі. А по-моему, вельмі подобным. Видишь, калі вось так вот заплюшчыць вочы, заціснуць нос, сапраўдная чорная ікра. Раиса, ты коли-нибудь ела креветки? Не? Не. Мама, а ты коли-нибудь ела креветки? А? А я не помню. Здаецца, не ела. Ой-ой-ой, экзотикой пахнет. Раечка, а ты увогуле коли-нибудь была за бугром? Где? За мяжой. А, не. Ніводнага разу? Петька, ніводнага, ты ж ведаеш. Ой. А вось я быў, я быў у Празе, у Белграде. А, гэта давно было, калі я яшчэ гісторыяй займаўся. Помніш, мама, я табе тады яшчэ мыла прывозіў. Як звар'яцеў, много-много мыла. Але марай маёй чамусьці заўсёды заставалася Італія. La mia canzone ti dice, dal più bel giorno questo, mamma soltanto felice, vive lontano per te. Флоренция, Solo per te la mia canzone, Верона. Ой, Тоскана. Яшчэ некалі ў маленстве Ад адных гэтых назваў у мяне пачынала салодка кружыцца галава. Ну, конечно, яшчэ б добра было б пабачыць Іспанію, Парыж там. Ну, яшчэ там-сям пабываць не пашкодзіла. Петя трызні усялякімі падарожжамі. Але я там ужо ніколі не пабуду. Ні разочку ў жыцці. Для мяне гэта так жа ясна, як гэты божы дзень, а дакладней гэты божы вечар. Так ясна, як гэта вот простая шклянка чаю. Ніколі. Як там поживает твоя контора, Раиса? М? А, моя контора добра поживає. Добра? А як твоя контора поживає? О, моя контора поживає виключно добре. Слухай, Раиса, мам, у меня есть пропанова. Давайте потанцуем. Федя! А? Я! Хіба під гэту музыку можна танцаваць? Танец – это ритм, а ритм есть у любой музыцы. Прошу! Ха! Учись, Раиса, пока можешь. Ах ты! Ах ты моя! Красавица! Крутись! Крутись, древо моя! Пошла, пошла! Мама! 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 Прошу! Мама! А тебе сегодня заходили пионеры! Какие пионеры? Незвычайные советские пионеры! Яны шукали комсомольцев 30-х годов, да. Вядома, я им не сказал, что комсомолка 30-х годов Алена Казимировна Корыцына мые подлогу, каб накормить своего дорослого сына комсомольца 60-х. Да. Ну, за прощальный билет на столе. Яны еще шукали фотоздымки, но ничего не знайшлося. Фотоздымки так само на столе. Прошу, мама, прошу. Ну что такое, что такое? Мам, ну что здарылось, а? Ой, Господи, ну... Да, мам, ты у меня занадто уражлива. Давайте лепш пить чай, а? Ну, так, дело креветочное масло скончилось, так? Ну чего, хутка я пойду працаваць, зараблю шмат грошай. Куплю сапраўдную черную икру, да. Так, дальше на код фотоздымку. Памятаеце той, дзе я быў убраны ў слона, а? У якім класе было, у першым ці ў другім? У другім. У другім. На навагоднім ранішніку я тады атрымаў другую прэмію. Зараз. Добрый день, дети! Я пришел до вас с лесу. Джунглю, что ты такое говоришь? Ну, сапраўды, я быў маладукаваны хлопчык, рос без телевизора и сказал з лесу. Мать сидела ў першым радзе, да, і падказвала мне: «Жуля, Жуля». Вось таму я атрымаў толькі другую прэмію, а я ж быў, помніш, бесподобны такі. О. Як ты на яго падобны? На каго, на слона? На бацьку. Вось. Абавязкова трэба ўсё сапсаваць, а? Не. У мяне ёсць ідэя. У мяне недзе быў фотаапарат. Мама, ты яго не выкідала? Не, я не выкідала. Ну, цудоўная ідэя! Шчук! І мы ўвекавечым сябе, і гэта незабыўны вечар. Ты яго сапраўды не кідала, не? Сапраўды не Я пагляжу ў каморцы, зараз! Петя! Ты што, сур'ёзна хочаш фатаграфавацца? Ну, безумоўна, ну. Петька, а што гэта раб? А, вось ні з таго, ні з сяго. Ай, ты куды, ты куды? Прычасацца! Ну, давай, только хутенько, давай, давай, давай. Так. Вместо сердца пламени водов. Моторы. Есть. Моторы, моторы. Петя! Ой. А пленка? У тебя есть? Зараз бегаю культовый. Бедная Раиса, а? У яе ўвогуле адсутнічае вобразнае мысленне. Да, яе муж, відаць, быў вельмі рамантычнай асобай. Да гістарычнай жывёліна. Зараз для такіх прадаюць плёнку, ці не, не ведаеш? Ой, у якім гэта я класе займаўся фатаграфіяй? У пятым ці ў сёмым? У пятым. Ну, Раис, кидай! Кидай! Да, прашу заняць сваё месца. Спачатку зраблю агульны здымак, а пасля кожную паасобку. А пленка? Ну я сбегал в культовары и купил, все правда. Так, подрихтоваться, потянуться, скачаем базар, думать. Думать только Але! Оп! Алина Казимировна, это ж ваш муж. Это ваш муж, я адразу познала. Алена Казіміровна, так вас чакала. Яна заўсёды гаварыла, мужчына вяртаецца да жанчыны, якая ўмее чакаць. Яна так вас чакала. Яна так вас чакала. Яна так... А хто гэта? Наша суседка. А, я думаю, нам трэба пабыць сваёй сям'ёй. Правильно? Я иду. Я иду. Яна так вас чакала. Яна так вас чакала. Яна так вас... Праўду кажуць, кому Бог даў розуму, кому нет. Опля! Ну што ж, сябры, Ён марудна прыстройвае свой чамаданчык, садзіцца на канапу, злёгку разваліўшыся, глядзіць не то ў столь, не то некуды ў бок, толькі не на сына і Алену Казіміраўну. Линия сердца. Лінія серця розкриває ваші емоціональні схильності, здольності кохать і бути коханим. З двух горизонтальных ліній на долоні гэтая лінія заўсёды знаходзіцца ў версе. Часам яе там няма, і таму, калі на далоні толькі адна гарызантальная лінія, гэта лінія розуму. Інакшымі словамі, вашым сэрцам кіруе разважлівасць. Лінія сэрца. Хісткая або паламаная лінія гаворыць пра неўстойлівасць або адсутнасць глыбіні пачуццяў. Выгнутая ўверх у суадносінах да лініі розуму, гэта лінія паказвае на чалавека, які здольны ўсё аддаць дзеля кахання. Кароткая, але глыбокая лінія паказвае на ўстойлівасць пачуццяў. Зорка на пачатку лініі сэрца пад указальным пальцам гаворыць пра шчаслівы шлюб. Крыжы страты прыхільнасцей. Маленькія лініі, якія падымаюцца ад лініі сэрца. Шчасце ў каханні. І наадварот, лініі, якія апускаюцца ад лініі сэрца, расчараванні ў каханні. Позні вечар таго ж самага дня. Канапа часткова закрыта шырмай. З-за шырмы бачны голыя ногі Карыцына старэйшага, якія зараз расцірае Алена Казіміраўна. З'яўляецца Карыцын. Туалет свободный! Поганая рэч гэта. Гэта ж твой бацька, будь міласэрдным. А чаму ён заняў мою канапу? Ён нават дазволу не спытаў. А ён заўсёды спаў на гэтай канапе. Ты яшчэ не нарадзіўся, ён ужо спаў на гэтай канапе. Петя, я прашу цябе, будь больш добрым дзеля мяне. Ну, толькі для цябе, мамка, бо калі б не ты, я б спусціў яго ў халаце з ягоным радыкулітам з лесвіцы. Я ж павінен на нечым спаць. На чым я буду спаць? Ну, кладзіся на мой ложак, а я пастаўлю сабе раскладушку. Старушку на раскладушку. Ну, слухай, да ён здаравей за нас усіх. Раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре. Раз, два. Раз, два, три, четыре. Раз, два, четыре. Радыкуліт гэта паскудна. Прыніжае. Алена, Аюшкі, ты мне зробіш яшчэ чаёчку? зараз. Татачка, нешта ты нашу Алену зусім заганяла. Да? Алена, я тебя загонял? Что ты? Загонял я тебя? Что ты, что ты? Ну? У тебя таких Аленаў, мабыць, паў Сібіры было. Таких не было. Горшыя былі, лепшых не было. Ну што ж тады ты яе такую харошую, а? У такі цяжкі год адну з маленькім дзіцяткам кінуў-то. Роковая помылка. Непоправная, так сказать. Эту Алена Казимировну все поправила. У кожнай паперкі свой парадкавы нумар. А я человек безладный. Што ты, Федя, па правілах. Гэта толькі хочацца, каб па правілах. А на самой справе ўсё выходзіць шыворот-навыворот. Гэта толькі чым больш стараешся, тым больш шыворот-навыворот. Ты на жыццё не цісні. Якое яно ёсць, такое і ёсць. У кожнай рэчы сваё месца, свой сэнс, свая, так сказать, ну, траектория своя. Сколько у тебя детей, философ? Трое. Как это? Со мной трое? Не, с тобой четверо. Ты бачыш, мамка, за адлегласцю нас ужо і ў разлік не бяруць. Чаму? Ну и что ж за дети? Яков, старейший теперь директор автобазы у Якутску. Ух, ты великий человек. Ну, правда, не у меня. Мать у яго была скрипачкой. Я як тады паехаў у Томск, так у Томску з ёй сышоўся. Вось. Ну, была у мяне тады одна сістэма. Сістэма Станіславскага ёсць. Думаю, а чаму бы не быць сістэме Карыцына? Ну, значит, есть скрипка, у меня система. Разумела меня, не, ну, нібыта с полслова. Такая родность душ. Відаць, я была занадта сухой. Не, неблагая она, в принципе, жанчына была, але істэрычка. Гэта жудасна, калі жанчына істэрычка. У гэтым я ўжо пасля здагадаўся, калі дроў наламаў. А там разуменне як ветрам здзьмула. Ну, лишь что не пою, адразу ж слёзы драпацца, як кошка. Ну, в Красноярском музее таксама не затрымались, подались у Иркутск. Там нарадзіўся Яков. І вось тады яна ўжо зусім дала сабе волю. Вечна хадзіў з чырвонымі палосамі на шчоках. Ну, праз 2 гады мы з ёй рассталіся. Яна больш ненавидела мяне і мою сістэму, а я яе скрыпку. Она пасля таго паспяхова працавала ў Іркутскую філармоніі. Нават вылучалася па-свойму. Замуж выйшла таксама за скрыпача. Памерла вось некалькі гадоў назад. А Яков на аўтабазе. А чаму такі выбар? Не ведаю. Магчыма, скрыпка з нараджэння надакучыла. Ну добра, ну а астатнія двое? Міша, Вера, гэта ўжо пасля, у Магадане. І таксама кінуў? З Верай жыву. Ох, расплодил детей! А я рожать никого не просил. А сам я не супраць, хай будуць усё-таки насельніцтва. Так. Ну так что у тебя там за система была, цікава? Да так, глупства. По молодости. По молодости и неудству цяпер смяюся. Я бачу, бацька, не шмат чаго дасягнуў у жыцці, а? Гэта з якога боку паглядзець. Сказаў ужо, свая сутнасць кожнай рэчы, і ў мяне свая сутнасць, свая, так сказать, траекторыя свая. Ты гэтай сутнасць спачатку зразумей, разбярыся, а потым ужо разважай. Што ж усіх стрыгш пад адзін грэбень? У жыцці многа чаго пабачыў, перажыў таксама многа. Як у песні, нас качала с тобой, качала, нас качала в туманной мгле, качка в море берет начало, а бесчинствует на земле. Ну-ну. Значит, меня похистала, покачала, потрясла. У жыцці тое сёе зразумеў. Відаць, такая моя планіда. Так што ж ты зразумеў у жыцці? Ты падзяліся. Гэтым не дзеляцца. Вопыт — справа індывідуальная. Хто як, а я сваім жыццём задаволены. Ты, я гляжу, таксама не залатой лыжкай боршч сёрбаеш, а? Я? Ну? Я іншай справы. У мяне свае прынцыпы. О! Принцип. У тебя принцип, у Якова принцип, а все ваши принципы то же самое, что и моя система по молодости, неудству. Мама! Ну чаму ён хаміць, заняў маю канапу, ды яшчэ й хаміць? Ну, хто ён такі, бацькі знайшоўся? Бачылі вы такога бацьку? Я яго зараз спушчу з лесвіцы. Бродяга, судьбу проклиная. Да я добра разумею, што я гавару. Я магу паўтарыць. Мне что-то поет. Ад бацькоў табе, Петя, нікуды не деться. А пасти что же я могу? Федя, что ты? Я зараз попросить у тебе прабачэння. Петя, попроси у бацькі прабачэння. У пожилого человека. З'яўляўся, не з'яўляўся. Раптам на табе. З'явіўся. Доктор тут у вас есть один. В областной больнице. Степанов Игнатий Васильевич. Не чули? Нет. Значит, яшчэ не припекло. Кажуть, цуди робить. З радикулітом. Який там радикуліт? Не, браток, тут інші справи. Тут такі справи, о. Дякую, моя ты хорошая. На канале «Культура» прагучала першая частка радыёверсіі спектакля Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы «Жыццё Карыцына» па аднайменнай п'есе Алены Паповай. Год запісу 1992. Дзея другая. Прайшло некалькі месяцаў, сонечны дзень, сноп святла прорываецца праз старэнькія пажоўклыя фіранкі Алены Казіміраўны, якія надаюць нейкі аптымізм усёй абстаноўцы. Карыцын, абвязаны вакол пояса кухонным ручніком, разглядвае новыя мужчынскія хатнія тапкі і нават спрабуе іх прымераць. Вам дрэнна? Не. Тады што з вамі? Растлумачыць? Калі ласка. Вы на сябе паглядзіце. Я запэцкалася. Я запэцкалася, так? Ну дзе? Вы пожартовали. Ну якія жарты? У вас ошеломляльны твар. Все говорят, просто пригожий. Не просто пригожий, а просто ошеломляльный. Вам подобається гэтая сукенка? Надзвычайная сукенка. Грандыёзная сукенка. Вы только не жартуйце так, добра? А то, ну, ходзіш па кватэрах, усякае бывае, сабака або п'яны. А аднойчы я нават бачыла вар'ята. Вар'ят? Ну так, вар'ята. Ён увесь час спяваў: «Афелія, успамяні мяне ў сваіх святых малітвах». Тады, можа, гэта і не вар'ят, а які-небудзь артыст? Не, вар'ят. Суседзі сказалі, што вар'ят. А што гэта вы зноў так глядзіце? Табе, відаць, гаварылі. У цябе ашаламляльны твар. Да не. Я ж вам кажу, што, ну, як усіх. Ашаламляльны. І самае дзіўнае, што якраз такі ж твар я бачыў у Мадонны на палатне аднаго славутага італьянскага мастака. Ранняе адраджэнне, уяўляеш? Зусім такая ж дзяўчынка, падобна на цябе, як дзве кроплі вады. Жыла шмат стагоддзяў таму назад. Яна хадзіла ў царкву, малілася за ўсе караблі, так сказать, што пайшлі ў мора, і пазіравала славутаму мастаку. А пасля яна выйшла замуж, нарадзіла шмат дзяцей, чалавек 15 альбо 18, так, 18. І памерла ў глыбокай старасці, пры павазе і пашане. Відаць, цікавы чалавек. Так цікава гаворыце, а дзе вы працуеце? Я па адукацыі гісторык, а працую так у адной шаразе шарашкінай канторы пад назвай «Газ, труп, монтаж, стройпромсбыт». Гісторык, працуеце ў газ, труп, нават і вымавіць цяжка. Ёсць шмат чаго на свеце, друг Гарацыю, што і не снілася нашым мудрацам. А ў свой час дазвольце запытаць, што такое вы? Адкуль на мяне звалілася такая прыгажуня з такім дзівосным тварам? Да не, я страхавы інспектар. О! І некая не прыгажуня. Наадварот, усе гавораць, што ў мяне несучасны выгляд. Вы не верце усялякім дурням. Для іх прыгажосць — гэта тая малпа з агромністым бюстам. Не, гэта вульгаршчына, гэта мавітон, гэта дурны густ. Вы хацелі есці, а я вам перашкодзіла. А вы хацелі прасіць мяне застрахаваць сваё жыццё і маёмасць, так? Ведаеце што? Зараз мы зробім так. Мы сядзем есці разам. Вось і другі відэлец. Пры гэтым вы будзеце ўгаворваць мяне застрахаваць сваё жыццё і маёмасць. Я крыху падсілкуюся, стану дабрэйшым і, магчыма, зусім пагаджусь. Да не, есці я не буду, дзякуй. Будзь ласка. Ваша здароўе. А што гэта? Это? Это вада. H2O, як вас там вучылі ў школе? Так. На жаль, гэта ўсё згарэла, есці немагчыма. Я зараз это всё. Вы засталіся галоднымі? Нічога страшнага, я не вельмі хацеў есці. А раскажыце мне што-небудзь пра гісторыю, а? Пра гісторыю? Ну, гэта не вельмі цікава. Ну, добра, пра гісторыю. Значит так, гісторыя — гэта навука пра тое, як статак малпаў злез з дрэва і пасля цяжкай і працяглай эвалюцыі зноў ператварыўся ў статак малпаў. Вы жартуеце? Жартую. Ну, не трэба больш так жартаваць, добра? Ну, я больш не буду. Якія у вас прыгожыя рукі. Ты ведаеш, тонкае запясце, вузкая далонь. Табе трэба маляваць. Цябе трэба лепіць, ты чароўная дзяўчынка. Чаму ўсё-такі вы працуеце ў газ, ну, у гэтай вашай канторы? Ну, гэта не вельмі цікава. Так склаліся абставіны, як гаворыць моя маці. Давай лепш глядзець на твае рукі, а? Ты ведаеш, мне здаецца, што калі дзеля таго, каб на свет з'явілася такая прыгажуня, як ты, малпы злезлі з дрэва, значыцца, ў жыцці ёсць яшчэ нейкі сэнс і надзея. Вы вельмі добры чалавек, але я вас не разумею. Ну, магчыма, вы хворы, а? Да у вас твар гарыць. Не, у меня крыху голова з раніцы, я не хворы, але твоя правда, ты ведаеш, у мяне не все ў парадку, у мяне бацька хворы, і он ляжыць у больніцы. Праўда? Самае смешнае, што я яго ведаю ўсяго некалькі месяцаў. Так як? Вось так. Разумееш, ён з намі не жыў, ён кінуў мяне, калі я быў зусім маленькім. І прыехаў у нас з горад не потому, што хацеў пабачыць нас, а просто тут, у горадзе, працуе славуты ўрач. І я яго спачатку ненавідзеў. Я яго ўсё жыццё ненавідзеў, а вось зараз гэта ненавісць прайшла і з'явіўся жаль. Ты ведаеш, я нават не магу табе растлумачыць, я сам разгубіўся. Я разумею, я вельмі добра разумею. Ты разумееш? Ты разумееш? Оказывается, я вельмі падобны на яго. Маці мне ўсё жыццё пра гэта гаварыла, я не веру. Ну як гэта быць падобным на чалавека, якога ты ўсё жыццё ненавідзіш? Гэта ж нейкая абмежаванасць, а? Это ж канец. Значыцца, колькі не трапечыся, а такі твой лёс. Вышэй галавы не скочыш. Я сёння атрымаў зарплату. Купіў тое сё яму ў больніцу. Я яму тапкі купіў. У яго там зусім кашмарныя. Вось. Ты як думаеш, яны падыдуць? Думаю, падыдуць. І яшчэ тры калоды карт. Ён у мяне там фокусы паказвае. Фокусы? Ты ведаеш, ён фокуснік, ён артыст. Ён скончыў тэатральнае вучылішча і працаваў у тэатры ў нашым горадзе. Ну, у часе вайны ездзіў за гідбрыгадай, чытаў байку «Воўк на сабакарні». Праўда, за ўсё сваё жыццё ніводнай прыстойнай ролі не сыграў. Так насіўся са сцэнарамі, прапановамі, фантазіяй. І ты ведаеш, і ўсюды распачынаў скандалы у мэтах выхавання калег і ўсяго астатняга недасканалага чалавецтва. І ў выніку яго адусюль праганялі. А вось я заўсёды ўходзіў сам. Гэта было пытанне прынцыпу. Можа, і не прынцыпу, можа, жыве ва мне Карыцын старэйшы скандаліст, вось і ўсё. Ты прапануй мне самае дасканалае грамадства, камунізм, рай земны, я і там знайду зачэпку для рознагалоссяў і канфлікту. А я ж таленавіты. Ты ведаеш, я не дзеля пахвальбы. Гэта факт. Я мог бы... А мне ўжо 37. І я ніхто і нішто. Маці мне гаварыла, я ў маленстве захапляўся рознымі рэчамі і хутка да ўсяго астываў. Вось гэта неправда. Ты ведаеш, я магу быць пастаянным, верным. Я магу, толькі, можа, я не статкам, а? Я не магу крычаць, калі крычыць статак. Я не магу маўчаць, калі маўчыць статак. Ты ведаеш, яшчэ ў маленстве мне выявіліся надзвычайныя музычныя здольнасці. У нас было піяніна. Яно вось тут стаяло. О. Так ты ведаеш, я мог гадзінамі не адыходзіць ад яго, націскаць адну і тую ж клавішу, націскаць і слухаць, націскаць і слухаць, націскаць. Я ведаю, што вам трэба. Што? Ну, вашай канторы і уладкавацца туды, дзе вам будзе добра, дзе вам спадабаецца. А дзе мне спадабаецца? Дзе мне будзе добра? Ты не думай, ты не думай, я не проста так у нейкай канторы. Не, я працую, я раблю тое сёе, я пішу. А што вы пішаце? А, адну рэч. О. Ну, пра гэта пакуль што рана гаварыць. А вось ты, хіба табе падабаецца займацца тваім страхаваннем? Не, не вельмі. Але праз год я буду паступаць у бібліятэчны інстытут. Кажется, ты будешь прапаноўваць людзям кніжкі? Так? Так. Ты будешь прапаноўваць цудоўным людзям цудоўныя кніжкі. Милая моя, чароўная дзяўчынка, дай мне твою руку. Мне трэба ісці. Ты что? Так хутка? Так, а хто застрахуе маё жыццё і маёмасць? А я ў вашым доме буду паслязаўтра. Я да вас... Паслязаўтра гэта так доўга. Ты... Я зайду да вас. Абавязкова зайду. Паслязаўтра. Ну так. Усё-такі вы захварэлі. Вы ўвесь гарыце і вочы бліскучыя. Магчыма, я крыху захварэў, магчыма. Это... Я да вас зайду яшчэ, абавязкова зайду паслязаўтра. Слышите? Так, а зараз вы кладзіцеся. Ну кладзіцеся, вы ляжце. Так, я лягу і буду чакаць цябе да паслязаўтра, я не зварухнуся. Добра, кладзіцеся, абавязкова. Божа, а як жа зваць цябе? Катя. Катя. Катерина. Петя, ты дома? Дома. А чего у тебя так темно? Так лепей. Ага. Можно до тебе? Заходь. Добрый день. Добрый день. Петя, ты давно дома? Давно. А меня никто не пытался? Никто. Ты что? Ты что, Петя, дрянно себя отчуваешь? Нешта крыху колотить я не. Дык табе трэба чаю з малінай. Петя, у Елены Казимировны маліна ёсць? Напэўна, няма, я не ведаю. Зараз я пагляджу. Петечка, Петечка, я зараз пагляджу. У меня была малина. Петечка, я зараз пагляджу, можа, у меня есть малина. Разумееш, я же эту малину. Ай, далі, далі. Зараз, Петечка, я пагляджу. Ай, ай, ай. Петя, у меня няма малины. Петя, мне, ты разумееш, малины было. Колькі хочаш. Малина, куда все поделась, позъедали эту малину. Холера. Калинка, малинка, малинка, малинка. Петя, можно я тебе покурю? Куры. Нема. Чего? Чего курить? Петя? О. ты, відаць, і вечарам будзеш дома. Так, буду. Калі мяне будуць пытацца, ты скажы, што я пайшла да сяброўкі на дзень нараджэння. Ну, добра, я скажу. Федька! Ой, Райка, не умеешь ты мужиков выбирать. Хіба табе Алік не падабаецца? Не падабаецца. Чаго? Таму што ён падонак. Чаму падонак? Ну, хоць бы да таго, што ты яго чакаеш, а ён да цябе не прыходзіць. А чаго не прыходзіць? А я не ведаю. Это ты в себе спытай, я ж сустракаю яго барадатую морду на Ленінскім праспекце. Сустракаеш? Так, сустракаю. Табе проста не падабаецца яго барада. Господи, ён мне сам не падабаецца, значит, яго барада таксама не падабаецца. Ён у цябе часам нічога не спёр? Што? Ну, то ты грошы ўзяў. Прызнайся. Ну, колькі? Колькі? 25 рублёў. Ты брэшаш, ты больш! Ён верне, ён абавязкова верне. Пасля дожджычку ў чацвер. Ты яго не ведаеш, я сама яму сказала. Аддасі, калі зможаш. Ну і дурніца! Калі даеш грошы ў доўг, вызначай пэўныя тэрміны. Калі мяне будуць пытацца, скажы, што я пайшла да сяброўкі на дзень нараджэння. Да ёй можна пазваніць. Вось па гэтым тэлефоне я на стол пакладу. Ай, бедная Раиска. Калі ніхто не пазвоніць, я прыклею гэты тэлефон у туалеце на самым бачным месцы, як помнік страчаных надзей. Рай! Рай, гэта ты? Раиса? Нейкі час Карыцын нерухома ляжыць на раскладушцы. Раптам варухнулася фіранка, ад скразняку прачыніліся дзверы. Быццам нехта прыйшоў. Дзе мае тапкі? Мне павінны былі купіць тапкі. Дзе ж яны? Мне павінны былі купіць тапкі. Сусед па палаце казаў, на 40-ы дзень пасля смерці ўсё, што ў цябе за жыццё назбіралася, энергіі там усялякай выходзіць з тленных астанкаў у прастору кудысьці, у космас. Аблачынка такая. Аблачынка. Старость хваробы. Вот что агідна. Пронижает. Пронижает. Те ж тапки, дьявол. Калі вспомнить молодость, так само помылки, дым, мираж. Ай-яй-яй, як дрэнна ўсё устроено. І галоўнае, там ужо нічога не будзе. Нічога. Плюнуць і расцерці. Ці чуеш, а? Я кажу, там ужо нічога не будзе. І усялякая лухта сабачая, ўсё тут. Толькі тут, а там ужо нічога. Крыўдна, вядома. Крыўдна. Хоць бы аблачынка засталася. Карыцын кідаецца да канапы і з жахлівым крыкам бурыць шырму. За шырмай нікога няма. Карыцын садзіцца на канапу і сядзіць гэтак доўга. Цяжка сказаць менавіта, колькі ён гэтак сядзіць. Для гледачоў гэта некалькі імгненняў, для самога Карыцына цэлая вечнасць. Расчыняюцца дзверы, убягае раскудлачаная, змучаная Алена Казіміраўна. Ён памёр. Петя. Ён памёр. Алена Казіміраўна не садзіцца, хутчэй падае ў крэсла каля стала, але раптам ускоквае, падбягае да канапы, выцягвае з-пад яе чамаданчык Карыцына старэйшага і ў адчаі прыціскае яго да грудзей. Вярнуўся і памёр. Вярнуўся і памёр. Відаць, трэба каму-небудзь паведаміць. Каму? З кім ён там жыў? З Верай ці з Нінай? Ён адзін жыў. Ён даўно ўжо жыў адзін. А гэта ўсё, што ад яго засталося. Ой! Добрый день. Добрый день. Вы меня не познаете? Чему я познал тебя? У вас нечто здарылася? Вы нейкі не такі. А, магчыма, вы яшчэ хворы. Не, я здоровы. А я шмат пра вас думала. Вы мне нават па начах сніліся. Я такіх, як вы, яшчэ не сустракала. Вы, напэўна, думаеце, маладая, дурненькая, праўда? А чаму вы маўчыце? А у меня сегодня отгул. Пойдемте куда-нибудь. Ну, пойдемте ў кино, а? Я, калі прызнацца, у кіно была толькі з сяброўкамі. А з нашага класу ўжо некалькі дзяўчынак замуж выйшлі. Я 100 гадоў не быў у кіно. Ну, можа, ў парк? І ў парку таксама я даўно не быў. Не, ну, або поедем куда-нибудь за город, а? На прыроду? Ну так, я ведаю вельмі цікавыя мясціны. Ты там таксама была з сяброўкамі? Ну так, толькі з сяброўкамі. А што, вы не верыце? Катя, дай мне твою руку. Ты ведаеш, нам з табой больш не трэба сустракацца. Чаму? Таму што я не змагу даць табе нічога добрага. Ну, а чаму мне трэба штосьці даваць? Да і не трэба мне нічога даваць. Ведаеш, сябраваць з неўдачнікам гэта не так весела, як табе здаецца. Гэта цяжка і сумна, і шкадаваць яго не трэба. Вы думаеце, што я слабая? Не, я не слабая. Ну, можа, я дапамагчы вам чым-небудзь магу, а? Пражыць за чужы кошт, за кошт чужой маладосці. Да які кошт? Ну што вы гаворыце? Ты ведаеш, Катя, я і так ужо дастаткова. Што дастаткова? Катюш, ты давай, ты иди, иди на работу. Так у меня ж сёння адгул. Ну, тогда иди додому, альбо ў кіно, ты иди. Иди, живи, будь счастливой. Ну, нарэшце, гэта не сціпла, дзяўчынка не павінна быць такой назойлівай. Я ніколі не была такой назойлівай. Гэту упершыню. А можа, вы жанаты? Так. Разумееш, я женат. Женат. Чаму вы адразу не сказалі? Да ты мне не пытался. Я женат. У меня жонка такая же неудачница, как и я, старая неудачница. Понимаешь, мы с ней вельми подходим один до одного. Ты иди, Катя. Не, ну чаму ўсё ж такі вы адразу не сказалі, а? Иди, Катя! Катя пайшла. Уваходзіць Раіса, бледная, як палатно, прытулілася спіной да сцяны. Петя, я помираю. Ты что, звар'яцела? Я помираю, я таблетки выпила. Какие таблетки? Что ты выпила? Я помираю, Петя. Идиотка! Что ты выпила? Ты сколько выпила? 10. Ну, Господи, только меня наполохало. На худой конец выверни. Несколько разов будешь жить. Я гэта буду жить. Ну, вот так, будешь жить. От таких доз не помирают. Петя, а колькі трэба выпіць, каб памерці? Сука! Дура! Я все равно помру! Я не хочу жить, я все равно помру! Ну, помрешь, ты помрешь, сдохнешь, поховаем! Наполохала она меня. Ну что там здарылася? У чым прычына? Няма ніякай прычыны, нічога не здарылася. Слухай, так не бывае. Няма ніякай прычыны. Цябе што? Можа, цябе то Алік зноў накалоў, а? Ну, кажы праўду. Я яго сустрэла сёння. Ну і што? А ён са мной не павітаўся, Пеця. Не павітаўся. Ты з-за гэтага... Ну, дурніца. Не, не з-за гэтага. Проста надакучыла ўсё. Паслухай, ён у цябе колькі грошай узяў? 65 рублёў. Ну, чорт з імі, з гэтымі грашыма, ну. Глупства нейкае, праўда? Ну. Проста надакучыла ўсё. Бацькі мяне песцілі. Яны мяне так любілі. Петя, ты памятаеш маіх бацькоў? Яны мяне так любілі. А пасля пачаўся нейкі кашмар. Петя. Раіса, Раіса, ты супакойся. Чорт з імі. З усімі. Балюча. Ты не ўяўляеш, як мне балюча. Слава советскому народу, народу победителю. Да здравствует Коммунистическая партия Советского Союза, организатор и вдохновитель всех наших побед. Лінія жыцця. Гэтую лінію вы заўсёды знойдзеце на любой далоні. Часам яна цалкам агінае аснову вялікага пальца. Лінія жыцця паказвае на жыццёвую сілу і энергію, з якой вы спасцігаеце свет. Падзяліце гэтую лінію на тры роўныя часткі: дзяцінства, сталасць, старасць. Кожны перыяд 20-25 год. Калі лінія лёсу спускаецца да асновы далоні на 3 сантыметры, гэта нармальна. Яна сведчыць аб тым, што працягласць жыцця у жанчын каля 70 год, у мужчын 60-65. Калі лінія жыцця больш доўгая, гэта прывядзе вас да глыбокай старасці. Лінія жыцця, якая амаль цалкам агінае аснову вялікага пальца, гаворыць пра здольнасці працаваць да глыбокай старасці. Лінія жыцця, якая мае форму ланцужка або іншыя на сабе насечкі, гаворыць пра неаднаразовыя парушэнні здароўя, магчыма, на ўражлівую натуру. Дробныя лініі, якія перасягаюць лінію аснову вялікага пальца, паказваюць на клопаты, крыж, знак небяспекі, абрыў лініі жыцця паказвае На няшчасны выпадак, цяжкую хваробу або рэзкія змены ў жыцці. Прайшло некалькі гадоў. Канапа, якая некалі закрывала дзверы ў пакой Раісы, перасунута так, што дзвярыма можна карыстацца. Само абсталяванне трошкі змянілася, з чаго відаць, што змяніліся густы і звычкі гаспадароў. На вокнах новыя сучасныя парт'еры, на сцяне кераміка. Гэтыя дэталі самі па сабе, магчыма, і нязначныя, у цэлым надаюць пакою Алены Казіміраўны Карыцынай нейкі новы настрой. Уваходзіць Карыцын, за ім Раіса. Ось так. Ой, ты чаго так рана? Нешта стало мне кепска. З самай раніцы нейкая слабасць. І вось тут ные. Дзе? А вось тут. Там сэрца? Чорт яго ведае, што там. Можа, сэрца. Нейкія непрыемнасці? Не, зусім ніякіх. А настрой? Нармальны настрой. Хутчэй добры, чым дрэнны. Ведаеш, я трошкі паляжу, а? Паляжы. Дай мне газету. Зараз. Калі ласка. Што-небудзь з'ясі? А? Нічога не хачу. Ідзі і займайся сваімі справамі. Я паляжу. А можа, ты прастудзіўся? Горла не болит, нос не закладзены и голова не болит. Не, я не простудился. Рая! Что? Прапанаваў Иванову новую рекламу. Помнишь, я тебе показывал? Все-таки без доброй рекламы нельга. Ну, і што, Иванов? О, вельмі ўзрадаваўся. Сказаў, што я для іх каштоўны работнік. Яны будуць усяляк захвочваць. Помнишь, я табе расказваў? Глобус, які ўвесь час круціцца. На ім кінастужка і кадры. Нашы фотаздымкі. Праўда? Ты уяўляеш? Уяўляю. Иванов увогуле не дурны мужик. Не які-небудзь там баран упрэцца і ні туды, ні сюды. Можа, яму толькі адукацыі не хапае. Зато ёсць нейкая гібкасць, назіральнасць, нейкая ўнутраная рухавасць, імкненне да прагрэсу. Гэта неабходныя якасці для кіраўніка любога маштабу. Так, вядома. А з чаго ўсё пачалося? Помніш, Петрусёк, а? Мы пілі чай. Я, ты, Алена Казіміраўна. Ну, а потым ты пачаў нас фатаграфаваць. Нешта не помню. З гэтага ўсё пачалося. Ты дастаў фотаапарат. Ну, з гэтага, так з гэтага. А табе Падабаецца, што я стаў фатографам? Безумоўна. У дзяцінстве мне вельмі падабаліся фатографы. Мне мама завязывала огромнистый бант, давала ў рукі ляльку, і мы шли фотографоваться. Я ж была вельмі прыгоженькая. Ну, ідзі. Ідзі. А чаго ты крычыш? Я не крычу. Крычыш? Ты. Ну, да, даруй, я нешта стаміўся. Чакай, як там наш маленькі? Добра. Хутка пайду забіраць з садика. Ну, а маці дзе? Зноў пайшла. Яна завар'яцела, ці што? Сёння па шостаму ўжо адрасу. Ну, растлумач ёй, Рая. Ну, па-першае, дзіця яшчэ вельмі маленькае для таго, каб вучыцца іграць на піяніна. А па-другое, у яго, мне здаецца, зусім няма музычнага слыху. Гэта нам казала выхавацелька ў дзіцячым садзе, так? Ну і па-трэцяе, калі мы схочам купіць яму піяніна, мы з табой самі купім, ну, новае. Я тлумачыла, Алена Казіміраўна нічога не слухае. Яна гаворыць, слых можна развіць. Ну, добра. Я з ёй пагавару. А зараз ідзі. Іду. Іду. Рая! Што? Іваноў пытаўся, як у нас з кватэрай. І што ты сказаў? Абмаляваў нашу кватэру. Так што ў нас ёсць перспектыва атрымаць нешта больш прыстойнае. Ой, гэта было б добра. Ну, не дрэнна б, зрэшты рэшт. Ну, нельга ўсё жыццё жыць у адной і той жа кватэры. Ну, Петечка. Ой, Петечка. Ой, ой, было б добра. Ну ідзі. Ідзі. Пойду. Раіса пайшла. Карыцын спрабуе чытаць, але засяродзіцца яму перашкаджае неадвязны шум у вушах. Ён устае, хоча падысці да акна і раптам асядае. Мама. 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 Я адчуваю. Я нарадзіўся для многага. Во мне столькі сіл. Я бываю як рэактыўны, ты ж ведаеш, мама. Я горы магу звярнуць. У цемры высвечваюцца сілуэты некалі знаёмых, блізкіх Карыцыну людзей. З'яўляюцца і зноў гаснуць у яго свядомасці. Ён жа здольны. Ён усім нашым хлопцам чарцяжы чэрціць. Усе ладзяць, усе чамусьці ладзяць з тымі, з кім трэба ладзіць. Адвядуць душу дома з сябрамі, а пасля ідуць на работу і ладзяць. Ну што ты каму даказаў? Ты цяпер ніхто, а Маркавец, як і быў, усё. Усе вашы прынцыпы, што і мая сістэма па маладосці неўцтву. Галоўнае жыцці здарова ты ці не, а ўсё астатняе тьфу. Мне заўсёды падабаліся фатографы. Мне вельмі падабаюцца фатографы. Яны нечым падобныя да афіцэраў. Я ведаю, што вам трэба. Вам трэба кінуць гэтую непатрэбную фатаграфію і пайсці працаваць туды, дзе вам будзе добра. А дзе мне будзе добра? Дзе мне будзе добра? Дай мне руку. Дай руку. У Італіі Многа стагоддзяў назад жыла-была дзяўчынка, такая ж, як ты, Катя. Кацярына. Успыхвае святло, Карыцын ляжыць на падлозе, стогне. Раіса стаіць перад ім на каленях і імкнецца ўліць у рот кроплі з чаркі. Петя! Петя! Ты прыбяры гэтую дрэнь. Гэта валідол. Ну, прыбяры, прыбяры. Тьфу, не трэба. Трэба выклікаць доктара. Лепш ты памажы мне ўстаць. Трэба выклікаць доктара. Не трэба. Не трэба. Пройдзе. Ну. Ну, што ты плачаш? Бачыш, усё нармальна. Ну, перастань. Так, ты ідзі, займайся сваімі справамі. А я, відаць, выйду на вуліцу. Петя. Нормально? Нармальна. Ідзі, ідзі. Нормально? Да нармальна, нармальна. Раіса выходзіць. Карыцын зябка паводзіць плячыма, адкрывае шафу, нейкі час разглядвае адзенне, якое вісіць у ёй. Нарэшце выцягвае стары пінжак Карыцына старэйшага і апранае паверх світара. Расчыняюцца дзверы, урываецца энергічная памаладзелая Алена Казіміраўна. Петечка! Петечка! Петечка, я купіла яго! Каго? Піяніна! У добрым стане і зусім нядорага. Ой, а дзе мы яго паставім? Зараз яны яго прынясуць. Вось я хачу тут. Вот тут, дзе ў нас раней стаяла піяніна. Што гэта на табе? Бацькоўскі пінжак. Скінь, няёмка перед людзьмі. Ой, ну што яны там капаюцца? Петечка, ты ведаеш, а яны яго ўжо амаль прадалі былі. Хто яны? Ну, гэтыя Бекетавы. Ну, тыя, з кім яны дамовіліся, павінны былі прынесці грошы ў 3 гадзіны. Мы чакалі да 3:30. А ў мяне і грошы з сабой, так што я удачлівая. Яны вельмі мілыя людзі, Петечка. Хто яны? Бекетавы. Ой, ой, як неасцярожна. Як неасцярожна, яны ж яго паламаюць. Асцярожней, асцярожней. Ой, ой. Карыцын адзін. Чуецца далёкае грукатанне, стук крокаў, гук, якія гавораць пра тое, што нясуць менавіта музычны інструмент. Гэта піяніна паднімаюць па лесвіцы. І гэта ўсё бліжэй, бліжэй, выразней. На канале «Культура» прагучала другая заключная частка радыёверсіі спектакля Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы «Жыццё Карыцына» па аднайменнай п'есе Алены Паповай. Ролі выконвалі Народная артыстка СССР Стэфанія Станюта, народная артыстка Беларусі Зоя Белахвосцік, заслужаны артысты Рэспублікі Беларусь Сяргей Краўчанка і Таццяна Аляксеева, актрыса Алена Іваннікава і іншыя акцёры Купалаўскага тэатра. Рэжысёр-пастаноўшчык твора Мікалай Пенігін, рэжысёр радыёверсіі, заслужаны дзеяч мастацтваў Рэспублікі Беларусь Валерый Анісенка. Ён жа выступіў у ролі вядучага ў гэтым запісе. Гукарэжысёр Людміла Латушкіна, гукааператары Соф'я Бязлюдова і Таццяна Сідарава, рэдактар Уладзімір Дзюба. Год запісу 1992.